Добрый день, сябры! Читаем казку Алены Масла. Называется она «История одной канапы». Расскажу я вам, сябры, историю одной канапы. Яна стаяла ў кватэры надзвычай гасцінных гаспадароў. Людзі ў іх былі невыводна. І ўсе любілі канапу. На ёй так утульна сядзелася падчас шчырых размоў. Бавіліся на канапе дзеці, калі чыталі ці глядзелі мульцікі. Гаспадар з газетай у руках часцяком прыстройваўся адпачыць. Гаспадыня не вельмі ўхваляла яго гэту звычку. Бывала, нават кпіла з мужа, называючы яго лежнем. Аднак гэта не перашкаджала ёй самой час ад часу браць у рукі часопіс і, прымясцірыўшыся на канапе, гартаць яго. А канапа, скажу я вам, была цікаўная і кемлівая. Яна і ў сяброўскія размовы ўслухоўвалася, і тэлевізар паглядзець не супраць была. І за што ўжо зусім малайчынка навучылася і полюбіла чытаць. Чытала ўсё. І дзіцячыя кнігі, і гаспадаровы газеты, і гаспадыніны часопісы. Ведала, што дзе дзеецца, і магла аналізаваць падзеі. Такая вось цалкам прыстойная і адукаваная канапа з добрай сям'і. Не адзін год адслужыла канапа гаспадарам. Урэшце абіўка на ёй абшарпалася, спружыны пачалі рыпець, а механізм, з дапамогай якога канапа раскладалася, зламаўся. «Ламачына!» вынес аднойчы канапе прысуд гаспадар. Пасля яе пагрузілі ў машыну і адвезлі на лецішча, куды зазвычай было адпраўляць старыя рэчы з кватэры. На пачатку канапа абразілася на словы гаспадара і вельмі пакрыўдзілася. Столькі гадоў адслужыць верай і праўдай, каб пасля выслухваць такія словы. Яшчэ і на высілкі выгналі, абуралася канапа. Пажывіце вы без мяне, пагаруйце, спазнайце, па чым фунт ліха. Верніцеся забіраць, з месца не зрушуся, пагражала яна. Але гаспадары і не спяшаліся забіраць канапу назад. Больш таго, на яе месца купілі новую, і з гэтай нагоды былі надзвычай задаволеныя. Што ж ты тут зробіш? А жыць між тым неяк жа трэба. На шчасце, канапа была не з тых, хто любіць нэндзіцца. Крыху пасумаваўшы, яна стала прыглядацца да новых суседзяў па лецішчы, прыслухоўвацца, пра што ж яны гамоняць. «Няма на свеце ўдзячнасці», – казаў калаўрот. «Ужо як я за сваё жыццё накруціўся, нікому не пажадаю. Гэта цяпер усё купіць можна, а даўней самі шкарпэткі вязалі, і сподкі, і швэдары, і дываны заткалі. З чаго? З нітак жымною напрадзеных. А цяпер нікому не патрэбны стаў». «Шчырая праўда вас, пане», – пагаджалася з калаўротам пані Зінгер, швейная машынка. Гаварыла яна крыху ў нос з акцэнтам, наўмысна падкрэсліваючы сваё замежнае паходжанне. Але да гэтай прыхамістасці ставіліся паблажліва. Усім было вядома, якая адмысловая майстрыха пані Зінгер. Ва ўборах ёю пашытых калісьці фарсілі першыя модніцы ваколіцы. Ужо як я старалася дагадзіць, падагнаць, свастрыгаваць, падрубіць, нітачка ў нітачку, радочак у радочак. Налюбавацца не маю работу не маглі. А як сталі крамныя насіць, і мне аддзячылі гарышчам на лецішчы. «А хто памятае, як танцавалі пад маю музыку?» – азываўся патэфон. Дачакацца не маглі выходных ці святаў, каб пакруціць кружэлкі.
на самым відным месцы трымалі, а цяпер во у самым цёмным кутку прападаю. Слова да слова да скаргаў далучалася шафа з ляшчыны, таўкач, ступы, кош, прас на вуглях, а таксама драбяза, якой багата было на гарышчы. І кожны папікаў гаспадароў у няўдзячнасці. Канапе, папраўдзе, было не вельмі прыемна гэта чуць. Хоць і была яна на гаспадароў пакрыўджана, але ж не да такой ступені, каб забыцца на дабро, перажытае разам з імі. Зноў жа, калі пакеміць, дык і сапраўды ж надышла пара замяніць яе на навейшую. Што тут скажаш? Не чакаць жа, пакуль з пружыны павыпірае, каб не было як сядзець. І, знайшоўшы гаспадарам апраўданне, канапа падала голас. Пракашлялася яна, як рабілі дзядзькі ў тэлевізары перад важнай прамовай. Не можна залежыць ад таго, помніць сябе нехта ці не, ацаніў твае старанні, ці нават іх не заўважыў. Давайце, сябры, падумаем лепей. Вось пра што. Нас жа не на сметнік выкінулі, праўда? Проста вывезлі з кватэры на іншае месца жыхарства. А што рабіць, каб не нудзіцца, мы зараз усе разам і прыдумаем. Жыццё ж у нас адно, і нельга саміх сябе са свету крыўдам зводзіць. Трэба дзейнічаць. На гарышчы стала ціха. Не дагаварыўшы, не даскардзіўшыся, рэчы змоўклі на паўслове. Тое, што з імі адбывалася, яны прымалі як наканаванасць лёсу. І сказанае канапай успрынялі ледзь неяк заклік да бунту. Лёгка сказаць прыдумаем, закіпяціўся чайнік з медзі. Кожны з нас павінен рабіць тое, на што вучыўся, інакш сэнсу ні ў чым няма. Праўда, я кажу, суседзе? Бразнуў ён накрыўкай. Ложак, аздоблены разьбой па дрэве, быў бліжэйшым да чайніка суседам. Ён любіў падрамаць. І цяпер вось яму сон перабілі. Так, з прасонку пагадзіўся ложак з крыклівым чайнікам. Што мы без гаспадароў? Што мы ўмеем, акрамя як служыць ім? А? З выклікам у адзін голас спыталі канапу ўсе рэчы на гарышчы. Не трэба хвалявацца, сябры, не спалохалася напору канапа. Трэба спакойна падумаць. Мой лёс не зайздросней вашага. І мне не вярнуцца ўжо ў кватэру. Але пакуль я там была, я столькі гісторый даведалася. Хочаце, раскажу? І канапа пачала баяць казку пра Івана Світанніка, прачытаную ў дзіцячай кніжцы, для драбязы, што насяляла гарышча. Пасля для паноў чайніка, калаўрота і ложка пераказала навіны і спартыўныя каментарыі, якія ведала з газет і часопісаў, і з тэлевізара. Паням Зінгер і шафе ляшчыны абмалявала найматнейшыя фасоны бягучага года і дала парады, як даглядаць сябе і якой дыеты трымацца. Гэта ўжо канапа з гаспадыніных часопісаў набралася. Прыдалася ёй цікаўнасць і кемлівасць. Слухалі канапу, затаіўшы дыханне. І калі яна па просьбе пана Патэфона пачала напяваць папулярную той год мелодыю, ён раптам зарухаўся, спрытна крутнуў ручкай, ускінуў кружэлку, даткнуўся да яе іголкай і загучала старая песня. Так натомлена сонца развіталася з морам, ты сказала з дакорам каханне зман. Пан Калаўрот нібы толькі чакаў, калі завядуць музыку, сарваўся з месца і схіліўся перад паняй шафай. Дазвольце запрасіць вас на танец. Ой, няхай хто маладзейшы танцуе, сумелася шафа. Яна была трошкі непаваротлівай, таму саромілася пускацца ў скокі. Але пан Калаўрот аказаўся настойлівым кавалерам і вывеў такі на сярэдзіну гарышча пані шафу.
І так спрытна павёў у танцы, што пані Шафа залётала бы матылёк. Што ўжо тут пачалося? Хто ўслед закалаў ротамі Шафай стаў танцаваць, хто пачаў падпяваць патэфону. А чайнік, нібы ударнік, ляпаў сваёй накрыўкай, ложак адбіваў такт ножкамі. І ўсе адзін гаманілі, згадваючы сваё мінулае жыццё. Але ўжо ніхто не крыўдаваў і не скардзіўся на рэчы. Яны, як быццам зноў на свет нарадзіліся. Канапа шчасліва усміхалася. Пакуль дарослыя танцавалі, яе абляпіла дробная шляхта і ўгаварыла яшчэ адну казку. Якраз у гэту пару на лецішча прыехалі гаспадары. Пачулі рух на гарышчы, падняліся. Рэчы, канешне ж, адразу сцішыліся, як быццам нічога не адбывалася. Але восвіт шчасця гуляў на іх абліччах, натхненнем дыхала паветра. Незвычайны настрой на гарышчы, відаць, адчулі і гаспадары. Гаспадыня пачала аглядаць кожную рэч, як быццам упершыню бачыла, падыходзіла, кратала, брала ў рукі, згадывала сваіх дзядуляў і бабуляў, якім належалі калісьці рэчы, хваліла адмысловасць, з якой яны былі зробленыя. І ўрэшце сказала да гаспадара: «Дарагі, ці не падтрымаеш ты мой намер аддаць рэчы з гарышча ў музей? Кожная з іх варта асаблівай увагі. Няхай бы не пыліліся тут, а людзей радавалі». Якімі жаданымі для насельнікаў лецішча былі гэтыя словы. Асабліва грэлі развагі пра адмысловасць і заслугі. І яны ахвотна згадзіліся на пераезд. Цяпер у музеі рэчы з гарышча збіраюць вакол сябе шмат наведвальнікаў. Яны расказваюць ім пра сваё прызначэнне, пра асаблівасці канструкцыі і карыстання. Згадваюць, канешне ж, пра мінулае. Без ценю тугі і смутку, праўда. А канапу, якая і навучыла іх трошкі па-іншаму глядзець на жыццё, запрасілі на пасаду галоўнага экскурсавода. Яна падумала і пахадзілася. Са спружынамі сваімі дамовілася, што на людзях скрыпець не будуць. Пацёртую абіўку прыкрыла саламяным капялюшыкам, чаравічкі на абцасіках абула і выглядае зараз лепш не толькі за сваіх аднагодак, але і за навейшыя канапкі. Адбою няма ад ахвотных прайсціся з ёй па экспазіцыі. Такая канапа прывабная і столькі цікавага ведае. І што самае галоўнае, натхняе жыць усіх, хто з нейкай нагоды пачаў сумаваць і разважаць пра марнасць спраў і намаганняў. Я жадаю вам, сябры, добрага здароўя і заўсёды памятайце, што жыццё патрэбна пражываць, яно нам дадзена Богам. І давайце будзем знаходзіць для сябе добрыя заняткі. Дзякую за ўвагу. Алена Масла. Гісторыя адной канапы.